Ратавальнік прафесія ганаровая, прыстойная і небяспечная. Яе прадстаўнікі ўступаюць у барацьбу са стыхіямі, вучаць, як паводзіць сябе ў надзвычайных сітуацыях. Ратуюць жыццё і маёмасць. Пра гэта ведае кожны дарослы. А якія ўяўленні аб рабоце ратавальнікаў пажарных у дзяцей? Прадэманстраваць гэта можа кожны школьнік у рамках агляд конкурсу «Ратавальнікі вачыма дзяцей». Першы раённы яго этап завяршыўся на гэтым тыдні. Агляд конкурс «Ратавальнікі вачыма дзяцей» праводзіцца штогод. Яго мэта простая – гэта фарміраванне ў дзяцей ведаў і навыкаў аб паводзінах у надзвычайных сітуацыях, папулярызацыя прафесіі ратавальніка і прапаганда здаровага ладу жыцця. Каждое учреждение образования может присылать разные работы, разные тематики. Это и поделки, это и картины, это и сочинения, и сказки, и рассказы. И поэтому для нас, как для работников МЧС, это очень важно, чтобы наши дети знали, что все-таки безопасность жизнедеятельности должно быть на первом месте. Кожны з удзельнікаў імкнуўся паказаць, як на яго погляд выглядаюць працоўныя будні ратавальнікаў. Яны прыдумалі цікавыя гісторыі і вершы аб надзвычайных сітуацыях і пажарных, стварылі мадэлі ратавальнай тэхнікі. І ўсё гэта вывучалі і ацэньвалі прадстаўнікі аддзела адукацыі, спорту і турызму райвыканкама і Шклоўскага раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях. Первых 3 призовых места в каждой номинации пойдут на область. Область проводится до 28 февраля. После области, естественно, если они займут также призовые места, они отправятся на республику. У кожную сваю работу рабята ўклалі фантазію, натхненне і часцінку душы. Лепшыя з лепшых вынікаў гэтага ўжо выбраны. І пераможцы раённага этапу конкурсу будуць узнагароджаны дыпломамі. Ребята участвуют из всего нашего района, то есть не только городские школы участвуют в этом конкурсе, но свои работы присылают и Каменолавская средняя школа, и Чернорусский УПК. Поэтому все в этом конкурсе задействован весь район. И поэтому, конечно же, приятно, что у нас в районе такие талантливые, умные ребята, и которые своим примером покажут сверстникам, как поступить в трудной жизненной ситуации.